Духа Святога. Пан з вамі. Вітаю ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, на сённяшняй Эўхарыстыі. Сёння маем вялікае свята Святой Сям'і Езуса, Марыі і Юзафа. Сёння, мае дарагія браты і сёстры, разважаем аб вельмі вялікім і цудоўным слове «гэта сям'я». Сёння Касцёл дае нам тэму сям'і для разважання. Сёння таксама пагаворым з вамі о святой сям'і, што жыццё святой сям'і не было такой добрай, яскравай. Нідзе ў Бібліі мы не прачытаем, што яны сядзелі каля каміна, Марыя нешта гатавала, святы Юзаф нешта рабіў, пан Езус іграўся з коткам. Такога не сустрэнем. У Бібліі ўвесь час, калі глядзім на святую сям'ю, бачым праблемы, вялікія праблемы. Уцечка да Егіпту, у 12 гадоў ён згубіўся і гэтак далей. Заўсёды якісь праблемы, але яны вытрывалі, бо былі адной сям'ёй, адной. І гэта вельмі ключовы момант. Таму за ставенніцтва святой сям'і, дарагія браты і сёстры, прадставім добраму Богу нашы інтэнцыі і просьбы, з якімі сёння прыходзім да Яго. Дорогие детки, тоже сейчас подумаем, за кого хотим особенно помолиться. Да? Сегодня праздник святой семьи. Может, помолимся за ваших семьи, за маму, папу, может, за дедушка, за бабушку, за братика, за сестричку, чтобы добрый Бог благословлял нас на этот Новый год. Я спрабую на святейшую Эўхарыстыю за колка жывога ружанца святой сям'і, просячы добрага Бога аб здароўі, патрэбных ласках для ўсіх чалонкаў гэтага руху жывога ружанца, для іх сем'яў, а для ўсіх памерлых з гэтага руху просім добрага Бога на прабачэнне і грахоў і вядзенне да валадарства нябеснага. Перапросім цяпер Пана Бога за нашы грахі. Спавядаюся і вам, браты і сёстры, грашыў я вельмі, словам, учынкамі, занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі, Пане. Пане, змілуйся над намі, Пане. Памолімся. Божа, Ты даў нам святую сям'ю як прыклад. Учыні, просім, каб мы, злучаныя ўзаемнай любоўю, наследавалі яе цноты ў нашых сем'ях і праз гэта дасягнулі вечнай радасці ў Тваім нябесным доме. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі мудрасці Сіраха. Пан узвысіў айца перад дзецьмі, і маці даў уладу над сынамі. Хто шануе айца, той чыніць уміласціўленне за грахі, а хто шануе маці сваю, той быццам скарбы збірае. Хто шануе айца, той будзе цешыцца дзяцьмі, і ў дзень малітвы сваёй будзе пачуты. Хто шануе айца, будзе доўга жыць, а хто паслухмяны Пану, той будзе пацехай для маці сваёй. Дзіця, падтрымлівай айца свайго ў старасці і не засмучай яго ў жыцці ягоным. Калі нават пакіне яго розум, будзь паблажлівым, не пагарджай ім, будучы ў паўнаце сваёй сілы. Бо міласэрнасць да айца не будзе забыта, будзе выкупленнем за грахі твае. Гэта слова Божае. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана, хто ходзіць ягонымі шляхамі. Плён працы рук сваіх будзеш спажываць, будзеш шчаслівы, добра табе будзе. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Жонка твая, як ураджайная вінаградная лаза, у сценах дому твайго, сыны твае, як аліўкавыя парасткі, вакол стала твайго. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Вось так будзе благаслаўлёны чалавек, які баіцца Пана. Няхай благаславіць цябе Пан Сыёну, і убачыш дабрабыт Ерусаліма ва ўсе дні жыцця свайго. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Каласянаў. Браты, апраніцеся ж, як выбранцы Божыя, святыя і ўмілаваныя, у шчырую міласэрнасць, дабрыню, пакору, лагоднасць, доўгацярплівасць, церпячы адно аднаго і даруючы сабе ўзаемна, калі хто на каго мае крыўду, як Пан дараваў вам, так і вы. А панад усім гэтым апраніцеся ў любоў, якая ёсць повяззю дасканаласці, і няхай валадарыць у сэрцах вашых спакой Хрыстовы, да якога вы пакліканыя ў адным целе, і будзьце ўдзячнымі. Слова Хрыста няхай жыве ў вас ва ўсёй паўнаце, з усёй мудрасцю навучайце і настаўляйце адно аднаго псальмамі, гімнамі і духоўнымі песнямі, з удзячнасцю спяваючы ў сэрцах вашых Богу. І ўсё, што б вы не рабілі словам ці ўчынкам, усё рабіце ў імя Пана Езуса, дзякуючы праз Яго Богу Айцу. Жонкі, падпарадкоўвайцеся мужам вашым, як належыць у Пану. Мужы, кахайце жонак і не будзьце суровымі да іх. Дзеці, Будзьце паслухмянымі бацькам вашым ва ўсім, бо гэта падабаецца Пану. Айцы, не раздражняйце дзяцей вашых, каб яны не падалі духам. Гэта Слова Божае. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Няхай валадарыць у сэрцах вашых спакой Хрыстовы. Слова Хрыста няхай жыве ў вас ва ўсёй паўнаце. Алілуя, алілуя, алілуя. Приглашаю сейчас всех деток сюда ближе. Еще с костела еще есть. Приглашаю сюда ближе. Кто не боится. Дорогие детки, сейчас послушаем Евангелие, тоже, да, которое сегодня Панец нам хочет рассказать что-то. И сегодня Панец расскажет, когда ему было 12 лет. Что с ним произошло, когда ему было 12 лет? Хотите узнать? Давайте узнаем, что сегодня произошло с ним, когда ему было 12 лет. Пан с вами. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Бацькі ягоныя хадзілі штогод у Ерузалем на свята Пасхі. І калі яму было 12 гадоў, яны прыйшлі паводле звычаю Ерузалем на свята. Калі пасля заканчэння дзён свята яны вярталіся, засталося дзіця Езус у Ерузалеме, і не заўважылі гэта ягоныя бацькі, думаючы, што ён ідзе з падарожнымі. Прайшлі дзень дарогі і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Ерузалем, шукаючы яго. І сталася, што пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Усе, што слухаў яго, дзівіліся розуму і адказам ягоным. І, убачыўшы гэта, здзівіліся. І сказала яму маці ягоная: «Сыне, чаму ты зрабіў нам гэтак? Вось отец твой і я з вялікім смутку шукалі цябе». І сказаў ім: «Чаго ж вы мяне шукалі? Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» А яны не зразумелі таго, што ён сказаў ім. І, пашоўшы з імі, прыйшоў у Назарэт і быў ім паслухмяны. А маці яго захавала ўсе гэтыя словы ў сэрцы сваім. Езус жа ўзрастаў у мудрасці, у гадах і ў ласцы у Бога і ў людзей. Гэта слова Пана. Ну что, что произошло с Иисусом? Кто мне скажет? Ну? Потерялся. Хорошо, молодцы, значит, слушали, уже рад. Хорошо. Дорогие детки, какой мы сегодня праздник переживаем? Кто из вас помнит? Услышал хотя бы в начале Святой Мши? Рождество. Это да, это мы переживаем. Пасха. Немножко подождем. День семьи. Молодец. Да, мы сегодня переживаем день какой семьи? Святой семьи. А кто входил в склад Святой семьи? Мария, Юзеф, Пан и Бог. Молодец, все правильно. Это была святая семья. Да? А кто мне скажет, а что такое семья? Ну, что такое семья? Семья — это когда родные люди. Кто еще скажет? Что такое семья? Семья — это когда мама, папа и дети. Молодец, правильно. Когда мама, папа и дети. Кто-то еще хочет что-то сказать? Давай, ну. Когда люди принимают сакрамент суженства. Молодец, правильно, да. Мама с папой принимают сакрамент суженства. Да, они перед Богом становятся и говорят, что да, буду тебя любить. Ничто бы ни произошло в моей жизни, я буду тебя любить, уважать до конца дней моих. Это правильно, молодцы. Что еще? Кто может сказать? Что такое семья? Семья, ну? Это любовь. Молодец, да. Что еще? Много членов живут в одном доме. Хорошо, это общежитие. Семья — это когда все друг другу уступают и помогают. Молодцы. Смотрите, семья – это когда мы любим друг друга. Это вообще-то люди, да? Люди, которые любят друг друга, помогают друг другу и поддерживают друг друга. Когда они все вместе. Скажите, а семья – это когда мы поодиночке живем? Я у себе живу, я там живу, я там живу. Либо это вместе когда? Вместе, да? Когда все вместе, все дружно живем, да? Хорошо. Мне сейчас нужен один какой-нибудь здоровый мальчик, очень сильный. Хочешь? Давай, иди сюда, ко мне. Как тебя зовут? Саша. Саша, тебя зовут Саша. Так, принеси, пожалуйста. Саша, ты у нас говоришь, что ты очень сильный. Ты сможешь поломать эту ворсинку? Сможешь сломать? Не ломается, да? Я тоже ожидал, что она поломается. Ну, она ломается как бы. Поломал? Согни только сильнее. Ну, хорошо. Держи еще, смотри. О, поломал. А если чуть-чуть больше? Поломаешь? Нет, ты не растягивай, ты сломай. Давайте помогу даже. Подскажу, как. Смотри, ты берешь его ломаешь. И он ломается. Сложно было поломать? Ну, поломал, да? Хорошо. Смотрите, да? То бишь легко ломается. Ну, я, допустим, не знаю, очень легко ломается, очень легко, да? Смотрите. Поодиночке легко ломается? Как вы думаете? Каждый бы сломал бы поодиночке? Поодиночке легко ломается. А теперь попробуем. Раз ты у нас такой Геракл, попробуем поломать теперь это. Ломай. Попробуй, как хочешь, как угодно. Об колено вылов, как хочешь, пробуй. Ну, тихо, не так. Нам еще сестра потом. Ну, как бы эффект должен был не ломающийся быть. Смысл немножко в другом. Ну, хорошо, спасибо. Саша, можешь вернуться на свое место. В чем смысл, дорогие братья и сестры, дорогие детки? Смотрите, это как семья. Когда мы делимся между собой, когда входит в нашу семью грех, когда входит в нашу семью конфликты, когда мы ссоримся, и когда мы начинаем быть поодиночке, нас очень легко поломать, очень легко, как эти ворсинки. Но когда мы все вместе, как одна семья, да, как бы, по сути, она не должна была поломаться, да, но смысл в другом, да, то, что это очень крепко, так руками, ну, я бы точно не сломал руками. Хорошо. Об колено, да, об колено немножко по-другому. Хрустело, но не сломалось, правильно. Хрустит, хрустит, но не ломается. Хорошо, смотрите. И этот смысл заключается в том, что когда мы едины в своей семье, нас очень сложно победить. Поодиночке сатана нас очень сильно будет делить. Да, поодиночке нас очень легко выловить, нас очень легко, да, искусить грехом. Но когда мы вместе, когда все вместе переживаем свою семью, когда мы поддерживаем друг друга, любим друг друга, да, заботимся друг о друге, нас очень сложно поломать. Очень сложно поломать. Да, то есть тяжело разрушить нашу семью. То же самое, как и святая семья. Они, как я уже говорил в начале Святой Мши, у них не было такое, что где Библия никогда не написала, что они сидели при камине, Мария там что-то готовила, Юзеф что-то стругал, там делал что-то, да, по низу сидел, с котиком игрался. Нет, в Библии все время пишется совсем про другое. Где родился пан Иисус? В отеле? Где? В колхозе. Ну нет, не в колхозе. В сарае, молодец, в сарае родился. У него была двухспальная кровать с мягким матрасом и ортопедической подушкой? Нет, сено. В яслях бы лежало сено. Да? Что Ирод сделал? Что хотел Ирод сделать с паном Иисусом? Молодец, да, убить его хотел. Куда убегали они? В Египет, молодец, да, в Египет убегали. И когда вернулись, да, что было в 12 лет с паном Иисусом? Что в 12 лет произошло? Он потерялся. Молодец, он потерялся, да, он потерялся. То есть все фрагменты показывают, что у них была очень сложная жизнь. Они не были богатыми, они жили бедно, как могли старались. Но они разрушились, они ушли друг от друга, сказали, ты мне не нужен, я, ты мне не нужна. Что они сделали? Они всегда были вместе. Со всеми трудностями, которые у них были в жизни, они всегда были вместе, друг друга поддерживали. Наверняка у них были радостные моменты, они, может, ходили на свадьбу, на дни рождения, они разговаривали, веселились, смеялись и так далее. Наверняка. Но Библия хочет показать очень важный момент, чтобы что бы ни произошло в моей семье, да, в моей жизни, как бы мы ни ругались, муж, женой, с детьми, если мы будем всегда вместе, все можно исправить, все можно изменить, но только надо держаться вместе, Не убегать друг от друга, да, не прятаться. Потому что очень часто, когда мы не хотим разговаривать, очень есть такое интересное предложение, такое слово, что моя комната, моя крепость, что я закрываюсь от родителей и больше с ними не разговариваю. Так нельзя. Мы должны всегда вместе разговаривать, проводить время вместе с родителями, кушать вместе с родителями, но не прятаться от родителей. Понимаете? Алло, вы тут еще? Нет? Поехали уже куда-то? Смотрите, поэтому, когда мы сегодня празднуем таинство Святой Семьи, да, Марии, Иосифа и Иисуса, это всегда для нас пример, какими мы должны быть, к чему мы должны стремиться. Не разделяться, а именно только соединяться. В этом и суть любви. Любовь не разъединяет, любовь только соединяет. Поэтому, дорогие детки, сегодня, по мере возможности, придите, скажите своим родителям спасибо. Огромное спасибо. Ведь у вас все, что вы есть, это есть только от ваших родителей. Да? Вы же не ходите 24/7, да, на работу и работаете. Да? У вас школа есть, у вас есть садик, у вас есть остальное. Заботятся о вас родители. Поэтому сегодня надо сказать большое-большое спасибо вашим родителям. Потому что они это все делают не за зарплату. Все это делают из любви. То есть жертвуют вам все, отдают вам бесплатно. Потому что любовь, она всегда соединяет. Аминь. Вызнаем нашу веру. Веру единого Бога. Святло святла, Бога сапраўднага, Бога сапраўднага. Усё сталася дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення. З неба і за справедлівага святого чалавека, жавана таксама за нас пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны і пахаваны, на трэці дзень уваскрос, Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зышоў судзіць жывых і памерлых. Валадарства не будзе канца. Святога, Творцу, Единародного Годзіць, якім Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамовіў праз прарокаў, веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, веру ў адзін хрост на адпушчэнне грахоў, чакаю уваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Разам з Езусам, Марыяй і Юзафам узнясём да Бога Айца малітвы за ўсе сем'і. Молімся за святы Касцёл, каб праз сваю дзейнасць ён сведчыў аб любові Езуса Хрыста да кожнага чалавека. Цябе просім. Молімся за тых, хто ў нашай краіне займаецца пытаннямі сям'і, каб яны клапаціліся пра яе сапраўднае дабро. Цябе просім. Молімся за каталіцкія сем'і, каб яны наследавалі святую сям'ю, жывучы ў шчырай любові. Цябе просім. Молімся за сужэнства, каб з Божай дапамогай яны ўмелі вырашаць усе складаныя пытанні. Цябе просім. Молімся за тых, хто мае намер стварыць сям'ю, каб яны добра падрыхтаваліся да гэтага адказнага кроку ў сваім жыцці. Цябе просім. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богам і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Памолімся ў інтэнцыі святой імшы за колка жывога ружанца святой сям'і, просячы добрага Бога аб здароўі і патрэбных ласках, аб апецы Найсвяцейшай Панны Марыі для ўсіх членкаў гэтага колка, а таксама для іх сям'і, а таксама памолімся і за памерлых з гэтага колка святой сям'і, каб добры Бог прабачыў усе грахі і правадзіў іх да валадарства нябеснага. Цябе просім. У Усемагутны Божа, прымі ласкава ўсе просьбы і ўчыні, каб нашы сем'і жылі ў тым самым духу, які напаўняў святую сям'ю, праз Хрыста Пана нашага. Ночка тихая, зариста чужасина, народила дева чистого сына. По загаду Пана Богом деланился, как нас вызволить от греху объявился. По загаду Пана Богом деланился, как нас вызволить от греху объявился. Народила дева мати у бедоте, у овецы, у нестачи, у клопоте. И над гэтым Божа Маці ведавала, и колышучи дитятка так спявала. И над гэтым Божа Маці ведавала, и колышучи дитятка так спявала. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Пан Бог прыйме ахвяры з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам. Божа наш Ойча, складаючы Табе гэтую ахвяру міласціўлення, пакорна Цябе просім, каб праз заступніцтва Благародзіцы Панны і святога Юзафа Ты адарыў нашы сем'і Тваёй ласкаю і супакоем, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны Вечны Божа. Бо праз таямніцу усілаўлёнага Слова взяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі узнесённыя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасанна, Гасанна, на вышынях, Гасанна, Гасанна, на вышынях, благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана, Гасанна, Гасанна, на вышынях, Гасанна, Гасанна, на вышынях, Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, краніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушаным дзявоцтве нарадзіла свету Збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх. Зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючы Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святы будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкавы супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысце, Ты сказал апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана хай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе ўздароўлена душа мая. Памолімся. Міласэрны Ойча, Ты ўмацаваў нас нябесным сакрамэнтам. Учыні, просім, каб мы верна наследавалі прыклад святой сям'і і пасля клопатаў гэтага веку разам з ёй удзельнічалі ў радасці вечнай, праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа Кадаверу, які апекаваўся Табою пасля нарадзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы на гэты тыдзень. Святы Ружанец просім правесці наступныя ружанцовыя колы. Панядзелак Каралевы Супакою, аўторак Каралевы Апосталаў. У сераду о 18 гадзіне Маці Божай Суцяшальніца, у чацвер Маці Божай Радзіцелькі, пятніцу Маці Божай з Люрд, у суботу Маці Божай Ларэтанскай, а ў нядзелю о 18 гадзіне Каралевы ўсіх святых. Інтэнцыя ружанца на месяц студзень. Молімся ў інтэнцыі паглыблення ласкі хросту ва ўсіх ахрышчаных, аб развіцці хрысціянскіх каштоўнасцей у нашым грамадстве і народзе, аб еднасці між хрысціянскімі канфесіямі ў Беларусі. Таксама на гэтым тыдні ў літургіі касцёла будзем адзначаць 31 снежня, апошні дзень каляндарнага года, а гадзіне 18:30 у нашым касцёле адбудзецца святая імша падзякі за ласкі, атрыманыя ў гэтым годзе. А таксама ў гадзіне 23:15 выстаўленне Найсвяцейшага Сакраменту і набажэнства падзякі і перапрашэння ў гадзіне 24:00 на пачатку новага года ўрачыстае благаслаўленне Найсвяцейшым Сакраментам і святая імша на распачацце новага года. Сардэчна запрашаем да ўдзелу ў гэтым набажэнстве і святой імшы. А 1 студзеня, серада, урачыстасць, першы дзень новага года, гэта урачыстасць Святой Багародзіцы Марыі. Святыя імшы ў 9, 11, 13 і 18:30. Святой імшы а 16 гадзіне не будзе. Гэта сусветны дзень малітваў аб супакоі ў свеце за ўдзел у публічнай, чытанай альбо спяванай малітве гімна «Прыйдзі, стварыцель, Дух Святы» можна атрымаць поўны адпуст. 2 студзеня ўспамін святога Базылія Вялікага і Грыгорыя Наз'янскага, біскупаў і доктараў касцёла. Гэта першы чацвер месяца. Молімся аб шматлікіх святарскіх і манаскіх пакліканнях. Святая гадзіна ў гэтай інтэнцыі ў касцёле ў 17:30. Таксама 2 студзеня у 11:00 сёстры запрашаюць дзяцей і моладзь на майстар-клас, дзе можна будзе навучыцца рабіць сваімі рукамі падарункі на Божае нараджэнне і на Новы год. Адбывацца гэтыя занятак будзе ў катэхетычным класе пры плебаніі. Дзяцей сардэчна на гэта запрашаем. 3 студзеня, першая пятніца месяца, асаблівым чынам ушаноўваем Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса, набажэнства з раніцы 9 гадзіне. Таксама 5 студзеня, першая нядзеля месяца, адарацыйная, з раніцы пасля імшы 9 гадзіне выстаўленне Найсвяцейшага Сакраменту і аж да 13 гадзіне. Таксама прыпамінаем і заахвочваем да запісаў на душпастырскую візітацыю, так званую каляду. Просім стварыць спісы тых, хто жадае атрымаць Божае благаслаўленне і хочуць, каб святар наведаў іх дом і сям'ю з асвячэннем. Гэтыя спісы просім прыносіць у закрыстую альбо таксама запісацца індывідуальна. Столькі было б вось нашых парафіяльных аб'яваў на гэты тыдзень. Толькі яшчэ адна аб'ява, якая выходзіць па-за межы парафіяльных аб'яваў. Згодна з рашэннем біскупа ардынарыя, наша святыня Лідская фара на гэты год, прыпамінаю, гэты год у касцёле адзначаецца як святы юбілейны год. Кожны 25 год касцёл святкуе як юбілейны, дзякуючы Пану Богу за ласкі і дары, таксама падсумоўваючы жыццё касцёла і чалавека. Дык вось, Святым Касцёлам выдзяляюцца пэўныя святыні як юбілейныя. На гэты год наша Аліцкая фара будзе юбілейнай святыняй, стане так званым вось юбілейным санктуарыем для нашага горада. І тут можна атрымаць адпуст і асаблівым чынам Божыя ласкі, калі маліцца у гэтай святыні на працягу года. Распачацце вось юбілейнага году, урачыстае распачацце будзе сёння ў 13:00, распачне вось гэты, адкрые нашу святыню як юбілейную ксёндз арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч, які прыехаў, які будзе разам з намі маліцца на суме. І вось, пачынаючы з сённяшняга дня, вось ад сумы сённяшняй, ад святой імшы урачыстай, мы будзем мець юбілейную святыню. Аб набажэнствах і адпустах у нашай святыні пазней мы таксама яшчэ больш дакладную інфармацыю удзелім. Столькі было б нашых вось аб'яваў. Запрашаю асабліва 1 студзеня, ў сераду, прыйсці на святую імшу ў 9 раніцы. Вось. Это людзі моцнай веры тады будуць, тады, якія прыйдуць на 9 утра. А калі хто не будзе мець сіл на 9, то на 11. Калі не 11 нема сіл, то на 18:30 усіх сардэчна запрашаем. Што ж, дзякуем за дар супольнай малітвы, за складзеныя ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу на гэты час падрыхтоўкі да святкавання Новага году, на гэты час працы і спаўнення сваіх жыццёвых абавязкаў. Прымем Божае благаславенства. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.